Жыў некалі хлопчык. Бацька яго быў на вайне. Цяжка жылося без бацькі. І есці не было чаго, і пакрыўдзіць мог хто заўгодна. Эй! Хутка мой тата вернется. Ха! Ён ужо не вернется! Эй! Вось дачакаемся з вайны бацьку, і ўсё ў нас будзе добра. Ага. Вось. Эй, пошли. Ничего у тебя не отрымается, боязливец. И сам пропадешь. Вуш, ты не бачыў майго бацьку? Ни под землей, ни под водой твоего батьки нема. Спытаю солнца, и оно осветляє що на землі. Напевно, бачила батьку. Сонейка, ты не бачыла, дзе майго бацьку? Не бачыла. Хіба, можа, далёка-далёка ёсць адно поле. Над ім заўсёды хмары, і мае промні не могуць праз іх прабіцца. Не ведаю, што там. Вецер лятае ўсюды, прабіраецца нават у маленькую шчыліну. Спытай у яго. Ветер! Ты не бачыў, дзе майго бацьку? Так, бачыў воіну на далёкім полі. Яны рыхтуюцца да бітвы. І бацька твой там. Шмат гора прынясе тая бітва. Да многіх дзяцей больш не вернуцца іх бацькі. А прайсці на тое поле можна праз вялікі лес. Толькі шмат гора прынясе тая бітва.
паслухаў. Воіны не памятаюць сваё жыццё да вайны. Забыліся пра родных. Дарэмна прыйшоў. Бацька цябе не пазнае. А што гэта ў цябе? Гусла. Это гусли. Тата! Незвычайную сілу атрымалі гуслі. З таго часу чароўны інструмент побач з людзьмі. Гучаць мелодыі, кранаюць сэрцы, дораць надзею.